Дэпутаты польскай партыі «Закон і справядлівасць» унеслі ў Сейм праект зменаў у закон аб польскім грамадзянстве, якія значна ускладняюць натуралізацыю ў Польшчы. Сярод патрабаванняў пазначанае пражыванне ў Польшчы з пастаянным ВНЖ цягам 10 гадоў замест цяперашніх 3 і 5 гадоў для сужэнцаў польскіх грамадзянаў ды ўладальнікаў карты паляка. Дадаткова трэба будзе паказаць высокі ўзровень валодання мовай і падаць даведку аб адсутнасці судзімасці на радзіме. Даўжэйшы перыяд побыту забяспечыць замежнікам, у тым ліку вялікай групе украінцаў, больш часу для вывучэння мовы і культурнай адаптацыі, што будзе спрыяць лепшай интеграции. Появился проект, который более радикальный, более такой острый по отношению к мигрантам в общем, которого задача показать, что ПиС как бы не уступает под давлением или правительства, или, как они часто это называют, проукраинского лобби. Дакумент ПиС паступіў у парламент праз тыдзень пасля прапановаў, якія ўнёс прэзідэнт Караль Наўроцкі. Ягоны праект прадугледжвае толькі падаўжэнне тэрміну чакання. Я думаю, что шансов, чтобы этот проект прошел, нету вообще никаких, потому что у них нету большинства, и даже вместе с конфедерацией нету возможности проголосовать этот проект. Так что, какой-то шум вокруг этого будет, конечно. Неабходнасць зменаў аўтары тлумачаць тым, што ў Польшчы адзін з самых кароткіх тэрмінаў чакання грамадзянства ў еўразвязе, а сярод іншых умоў толькі моўны экзамен на ўзровень Б1. На думку дэпутатаў партыі «Закон і справядлівасць», гэтага недастаткова для нармальнай інтэграцыі ў польскае грамадства. Колькі я таксама экзаменатар на экзаменах Б1, то са свайго досведу і з досведу калегаў ведаю, што часам Б1 праходзяць людзі, якія не вельмі то і добра апанавалі мову, то бок іх складана вельмі слухаць. Б2, як па-мойму, было б дастаткова, С1, магчыма, за высока. То бок Б2 гэта такі ўзровень, які ўжо, напрыклад, дазваляе людзям працаваць з мовай у інстытуцыях, якія карыстаюцца гэтай мовай. Тым часам Міністэрства ўнутраных справаў і адміністравання Польшчы падрыхтавала свой, ужо трэці варыянт зменаў умову атрымання грамадзянства. Сярод новаўвядзенняў падатковая рэзідэнцыя ў Польшчы і дэкларацыя аб лаяльнасці гэтай краіне. У выпадку парушэнняў умоваў гэтай дэкларацыі грамадзянства пазбавяць. Таксама з'явіцца экзамен па гісторыі, палітыцы і культуры. У ім жа будзе 5 адкрытых пытанняў, праз якія правераць валоданне моваю на ўзроўні Б2. Тэрмін чакання падоўжаць толькі для ўладальнікаў карты паляка. My jesteśmy gotowi na dyskusję o długości. Мы готовыя да абмеркавання тэрмінаў. Мы павінны вызначыцца з працягласцю чакання. Мне здаецца, што прапанова спадара прэзідэнта, згодна з якой асоба, якая прэтэндуе на грамадзянства, павінна чакаць каля 20 гадоў ад моманту пачатку легальнага пражывання, занадта доўгая. У свеце няма такіх прыкладаў. Праект міністэрства абмяркуюць на дэбатах 27 кастрычніка. Туды запрасілі прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага. Два іншыя праекты цяпер праходзяць грамадскае абмеркаванне. Прапановы прымаюць на сайце Сейму да 7 лістапада. Беларускія праваабаронцы заклікаюць беларусаў, якія жывуць у Польшчы, пісаць у парламент свае гісторыі і падтрымаць кампанію супраць такіх паправак. Антон Бяздольны, Белсат. Ужо зараз з намі на сувязі юрыстка, заснавальніца ініцыятывы партызанка Ганна Мацееўская. Ганна, вітаю, добрый вечар. Дзякуй, што знайшлі час далучыцца да нашага эфіру. Вітаю. На ваш погляд, калі вось казаць пра ініцыятыву партыі «Закон і справядлівасць» адносна атрымання грамадзянства замежнымі грамадзянамі, як вы думаеце, ці не стане гэта прычынай, калі ўсё ж такі закон будзе прыняты, а ток беларускіх эмігрантаў з Польшчы павялічыцца ў іншыя краіны, дзе гэтае грамадзянства будзе нашмат прасцей атрымаць? І не толькі беларусаў. Агулам, канешне, я пагаджаюся з экспертным меркаваннем тых калегаў, якія былі да мяне на сувязі з Белсатам. Аднак хачу пазначыць, што нават калі сёння гэтыя прапановы выглядаюць як мала рэальнымі для таго, каб прайсці праз увесь законную сцежку ў парламенце, быць падпісаным таксама праз прэзідэнта сам праект закону. Аднак я хацела б звярнуць увагу на перспектыву больш такую лонг-тэрм, доўгатэрміновую, дзе мы бачым усё ж такі вялікі фокус на тое, каб заастраць менавіта міграцыйную палітыку не толькі ў Польшчы. І калі здарыцца так, што ў наступных парламенцкіх выбарах у 27-м годзе будзе сапраўды большасць галасоў у ПiS і канфедэрацыі, якая таксама антымігрантска настроена, то мы можам сапраўды бачыць увядзенне такіх заастроных крытэрыяў
даверыў да польскіх законаў. Таму мяне, канешне, хвалюе, і я тут рада, што калега, які быў перада мной, ён паведаміў, што на яго думку, як мовазнаўцы, узровень B2 гэта той узровень, які дазваляе працаваць менавіта іншаземцу з мовай. Але трэба разумець, што не ўсе мігранты працуюць з мовай. Вялікая частка менавіта мігрантаў зачыняе працоўныя месцы на базе фізычнай працы. Для гэтых людзей патрабаванне B2 як валоданне польскай мовай, на маю думку, гэта збыт высокае патрабаванне. Вось. І з усіх трох законапраектаў мне здаецца, што найбольшыя шансы альбо частку гэтых прапаноў на сёння мае праект МУСу, таму што ўсё ж такі МУС паходзіць як бы з партыі, якая сёння на сённяшні момант мае большасць галасоў у польскім парламенце, але таксама пытанне, ці ўсе падтрымаюць гэты праект, таму будзем сачыць. Што тычыцца, канешне, праектаў прэзідэнцкага і праекту партыі ПіС, то яны выглядаюць як вельмі мала праўдападобныя на тое, каб яны ўвайшлі ў жыццё. Але ў доўгатэрміновай перспектыве ўсё магчыма. Разам з тым, ёсць асаблівыя засцярогі ў беларусаў, якія потрапілі ў Польшу і падалі нейкія дакументы на разгляд міжнароднай абароны. Так? І разам з тым, ось, напрыклад, палітык Павел Латушка у сваім тэлеграме заўважае, што ўпраўленне па справах замежнікаў Польшы працягвае прымаць заявы на міжнародную абарону ад грамадзян Беларусі, разглядаць ужо пададзеныя заявы. Хаця раней была інфармацыя пра тое, што разгляд справы пачнецца толькі з сакавіка наступнага года. Ці так гэта насамрэч, спадар Нягана? Скарэктую. Я думаю, што інфармаваць беларусаў трэба, бо можа хтосьці думае сапраўды, што не будуць разглядаваць праз гэтыя 5 месяцаў справы, але агулам пра гэта з юрыдычнага пункту гледжання ўвогуле не было сумнёваў, што гэтыя справы будуць разглядацца, бо тое, што ўвела польская менавіта міграцыйная сістэма, гэта прыпыненне лічэння тэрмінаў, то бок сам лічнік не лічыцца, але заявы прымаюцца, і гэта дае магчымасць органу не дасылаць, умоўна кажучы, 17 тысячаў лістоў да заяўнікоў аб тым, што будзе доўшы перыяд разглядання справы ніж 6 месяцаў, а яны з такім чынам сабе купляюць дадатковыя 5 месяцаў без неабходнасці інфармавання аб даўжэйшым разглядзе справы. Гэта перадусім, бо там не хапае 100% працоўных рук. Па-другое, гэта таксама пытанне, якое звязанае з тым, што мы маем на сённяшні момант сітуацыю, якой вось менавіта гэтыя плюс-мінус 12 месяцаў, 11-12 месяцаў гэта тэрмін, праз які разглядаюць гэтыя справы. Таму па сутнасці гэта дае магчымасць міграцыі купіць сабе такую інтэлігенцыю, таксама, каб іншаземцы не складалі скарг на тое, што міграцыя не робіць неабходныя рэчы, то бок на бесчыннасць так званую ў польскім міграцыйным праве. Вось. Але агулам мы не можам быць упэўнены таксама у тым, што гэты срок не будзе разглядаваць ўсё ж такі і яго працягваць. Таму што гэта магчыма, хаця ў нармальных справах, калі мы маем тэрміны нейкія ў законе, то найчасцей гэта складана, каб мяняць закон, бо гэта ўся вось гэтая сцежка праз парламент, праз подпіс прэзідэнта. Але паколькі гэтыя змены яны ўведзены ў закон аб дапамозе ў сувязі з вайной ва ўкраіне, то праз гэта мы можам сказаць, што падаўжэнне тэрмінаў яно рэальнае, таму што гэты закон вельмі часта змяняецца, ён увогуле з'яўляецца гэты закон такой даволі такой гарачай точкай абмеркавання менавіта сярод грамадскасці польскай. Вось. І агулам магу сказаць, што бо таксама прадстаўнікі маёй ініцыятывы таксама удзельнічалі ў сустрэчы у міграцыі. Канешне, бачна, што, на жаль, усё складаней адвакатаваць, лябаваць інтарэсы беларусаў. Гэта таксама тычыцца не толькі вось гэтых прыпыненняў лічэння тэрміну, бо гэта ўжо введзено не толькі у дачыненні да беларусаў. І тут хочу таксама паправіць, што частка працаўнікоў міграцыі кажа пра тое, што гэта толькі тычыцца грамадзян Украіны, гэта не так, і гэта пацвердзіў таксама шэф міграцыі. Але бачна таксама, што ў нас павялічваецца колькасць адмоваў, бачна у уцякацтве для беларусаў, бачна таксама, што пагранічная служба не заўжды прымае заявы ад беларусаў на міжнародную ахову, нават тады, калі яны перанакіроўваюцца іншай краінай у межах дублінскага пагаднення, як, напрыклад, апошні выпадак у мінулым тыдні кейсу, які быў перанакіраваны са Швецыі менавіта да Польшчы.
і чалавеку сапраўды пагражае небяспека у Беларусі, а ён атрымаў дэпорт менавіта ў прыездзе да аэрапорту Варшавы. Ну і ўвогуле, што тычыцца дублінскага пагаднення, то тут, канешне, справа вельмі сумная, пакуль што не бачна зрухаў з польскай старонкі. Праца, канешне, ідзе, стараюцца прыкласці свае намаганні і беларускія палітыкі, і беларускія праваабаронцы, і ўвесь склад, напэўна, хто ўдзельнічаў у гэтай сустрэчы, абсалютна падкрэсліваў неабходнасць больш шырокіх выключэнняў з дублінскага рэгламенту ў практыцы. Але, на жаль, тое, што магу сказаць, што на сёння міграцыя не пацвердзіла гатоўнасці больш шырокага прымянення, я маю на ўвазе 17-й статьі па гуманітарным прычынам, і дае такі ж самы адказ, як давала і паўгады таму, і год таму, аб тым, што ўсё будзе разглядацца ў межах заканадаўства. Таму гэта, на жаль, я б хацела да вас прыйсці з больш такімі пазітыўнымі вынікамі сустрэчы, але, на жаль, на сённяшні момант сітуацыя такая. Магчыма, што на міністэрскім узроўні удасца нешта змяніць, але тое, што менавіта кажа міграцыя, а менавіта міграцыя, то бок шэф ужэнду да справ цудаземцаў, то бок першая інстанцыя вызначае, якое рашэнне па Дубліну, не міністэрства, не памежная служба, менавіта шэф ужэнду да справ цудаземцаў, іх становішча такое. І такога выключэння на сённяшні момант таксама не плануецца ў дачыненні да палітычных зняволеных беларускіх, дэпартаваных, не толькі дэпартаваных ужо. Ёсць 5 такіх кейсаў дачынення да палітычных зняволеных, і я маю надзею, што нешта зрушыцца, але на сённяшні момант такога рашэння на ўзроўні міграцыі прынамсі няма, а яна прымае гэтае рашэнне. І, Ганна, ось калі коротка, тыя палітвязні, якія былі дэпартаваныя прымусова, ну не дэпартаваныя, а выгнаныя з Беларусі ў Літву, то бок ім проста трэба чакаць нейкай далейшага развіцця падзеяў наконт гэтых дублінскіх рэгламентаў, ці могуць яны такое ж на міжнародную абарону падавацца не ў Літве, а ў Польшы, так? Сапраўды так, і, канешне, добра было б разглядаць кожны такі кейс індывідуальна, бо мы не выключаем, што частка такіх людзей можа мець таксама падставы на тое, каб скарыстацца выключэннямі з дублінскага рэгламенту. Гэта не толькі 17-я статья, гэта таксама іншыя абставіны, але агулам гэта павінна разглядацца кейс бай кейс. Трэба скансультавацца, напэўна, з тымі, хто працуе з дублінскім пагадненнем. Напрыклад, можна з ініцыятывай партызанка таксама скантактавацца, і каб можна было разглядзець, паглядзець, ці ўжо на базе сённяшніх выключэнняў ёсць падставы. Калі не, то тады думаць, што далей і якія рэальныя шансы ёсць у працэдуры абскарджвання. Але трэба разумець, што калі мы ўсё ж такі ставім на так званую 17-ю статью, то бок гуманітарныя прычыны, то вельмі часта прымяняецца ўсё ж такі перанакіраванне ў іншую краіну. У дадзены момант гэта, канешне, Літва, паколькі ў Літве гэтыя людзі маюць выдадзены ім візу, нават не толькі, што гэта краіна першага выезду, гэта перадусім віза. А другасна, што частка з гэтых людзей будзе мець, канешне, літоўскія ВНЖ, каб атрымаць нейкі падарожны дакумент, бо частка з гэтых людзей не мае беларускіх пашпартоў, як мы ведаем, і таму, канешне, каб атрымаць нейкі падарожны дакумент, яны будуць атрымоўваць у Літве гуманітарны ВНЖ, а пасля гэтага будуць таксама мець права атрымаць вось гэты падарожны дакумент. Тым не менш, гэтыя дакументы ВНЖ альбо, адпаведна, віза, яны, канешне, будуць чыніць Літву абавязанай краінай, і трэба разумець, што нават калі б гэтыя дакументы скончыліся, я маю на ўвазе візу, маю на ўвазе ВНЖ, то і так гэта чыніць Літву абавязанай краінай у межах дублінскага рэгламенту, а Польшча, на жаль, не выдае польскія візы ў практыцы менавіта ў Літве, у Вільнюсе, таму сітуацыя сапраўды складаная, і будьце, калі ласка, ў кантакце з праваабаронцамі, будьце ў кантакце з палітыкамі, але перадусім трэба разумець, што мы ўсе хочам, канешне ж, каб палепшыць сітуацыю палітзняволеных. Тым не менш, на сённяшні момант няма гарантыяў выключэння з агульных правілаў. Я ведаю, што ў пабліку ёсць розная інфармацыя на гэты конт. Трэба яе 2 разы спраўджаць, бо часам людзі сапраўды на эйфарыі хочуць дапамагчы, кантактуюцца з рознымі органамі, але трэба разумець, што гарантыю можа даць толькі той орган, які прымае рашэнне.